ведаеце вы, што ў вёсцы Гальшаны знаходзіцца адзін са старэйшых каталіцкіх храмаў Беларусі. Гэта касцёл святога Яна Хрысціцеля, гісторыя якога налічвае больш за 400 гадоў. Будаўніцтва касцёла пачалося ў 1596 годзе. Фундатарам выступіў Павел Сапега, якому ў той час належалі Гальшаны. У 1618 годзе храм быў пабудаваны і 6 жніўня асвячоны віленскім біскупам Яўстахам Валовічам. Будынак у стылі барока уяўляе сабой трохнефавую базіліку. Унутры храма 6 бакавых алтароў. Каля галоўнага алтара знаходзіліся 2 капліцы святога Францыска і капліца-пахавальня Паўла Сапегі і 3 яго жонак. Мармуровае надмагілле, зробленае стараннямі 4-й жонкі, знаходзілася ў касцёле да 1970 года, а цяпер захоўваецца у музеі старажытна-беларускай культуры Інстытута мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклору Беларусі. Вялікую мастацкую каштоўнасць мае алтар. Роспісы на плоскай алтарнай сцяне зроблены па тэхніцы галаграмы, што стварае ўражанне аб'ём. Хочацца адзначыць абраз святога Казіміра. Пры жыцці гэта вялікі князь літоўскі Казімір IV Ягелон, унук Соф'і Гальшанскай, каралевы польскай. У першай палове 19 стагоддзя каля касцёла пабудавана званіца, помнік позняга класіцызму. Гальшанскі касцёл унесены ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў Беларусі. Можна яшчэ многа што гаварыць пра касцёл і не толькі пра яго. Завітайце ў Гальшаны, і перад вамі раскрыюцца вельмі цікавыя старонкі гісторыі і культуры старажытнага беларускага мястэчка.